Не дзень, а суцэльнае мініраванне. 270 устаноў адукацыі Беларусі атрымалі паведамленні пра выбухоўкі. Усе непраўдзівыя. Напісаныя паведамленні з узламанай скрыні артапеда з Омску. Хто, навошта і у каго міны ў галовах? Пагаворым у нашым эфіры. Вітаю, Сергей Падсасонны і жывы эфір студыі Белсад. А на пачатак спадарства Таллін. Візіт Святланы Ціхановскай і прэм'ера спектакля Мікалая Халезіна. Пастаноўка «Эрор 403» адбываецца ў гэтыя хвіліны. Акторы і мова эстонскія, але праблема нашая. Гісторыя алмазаўца, які забіў Александра Трайкоўскага, распавядзе пра глобальную праблему прабачэння ў нашай краіне. Мы на вашым баку, менавіта таму гэта вельмі цікава эстонцам. Эстонская аўдыторыя не вагаецца, праўда гэта ці не, што яны бачаць на сцэне. Яны ведаюць, што гэта праўда, але тут адкрываецца наступны ўзровень. Такая дэталізаваная гісторыя гэта вельмі цікава і эстонцам. У нас тоже была оккупация здесь, поэтому мы все это понимаем. Хотим, что у вас получилось тоже свобода. Мой герой убил Трайковского, но он все равно тоже человек и волнуется. Почему? Он тоже не понимает. В таком системе невозможно быть победителем. Все жертвы. Без прощения нация никогда не станет нацией. И я знаю, что это будет безумно тяжелый процесс для нас, для всех, потому что, конечно, любой человек, он остается человеком. И первая твоя реакция, она настолько построена на боли, что у тебя нет места для прощения. Но мы должны вырасти. И та боль, которую мы переживаем 27 лет, которая касалась маленькой группы людей, и та боль, которую стали мы переживать за этот год, которая касается теперь всех абсолютно в Беларуси, она должна нас воспитать очень быстро взрослыми, для того, чтобы мы как нация могли отрефлексировать и понять, что мы должны научиться прощать для того, чтобы стать нацией. І ўжо цяпер, спадарства, пераносімся ў Таллін. На месцы працуе наша карэспандэнтка Аліна Коўшык. Аліна сочыць і за візітам Святланы Ціхановскай, і за прэм'ерай Мікалая Халезіна. Вітаю, Аліна, якія беларускія падрабязнасці сённяшняга дня ў Талліне? Вітаю, Сергей, вітаю, шановнае спадарства. Прывітанне з Талліна. Цяпер мы знаходзімся ў крэатыўным постіндустрыяльным раёне Талліна, які называецца Телесківі. Акурат вось тут у тэатры за маімі плечыма адбываецца прэм'ера спектакля, пра якую ты ўжо, Сергей, расказваў. «Эрор 403» па п'есе Мікалая Халезіна, у пастаноўцы Мікалая Халезіна і Наталі Каляды. Гэта вельмі моцны спектакль, які мы ўжо мелі магчымасць учора паглядзець на генеральных пробах. Вельмі цікава, як адрэагуюць на яго тыя людзі, якія зараз знаходзяцца ў гэтым тэатры, бо там знаходзяцца і Святлана Ціхановская, і прэзідэнтка Эстоніі, а таксама прэм'ер-міністрка, былы прэзідэнт. Сапраўды вельмі зорны склад. Цікава, што адна з таких бочных гісторый, звязаных са Святланай Ціхановскай. Не буду раскрываць усе падрабязнасці. Я спадзяюся, што беларусы змогуць паглядзець гэты спектакль. Тым не менш, беларускі дзень у Талліне пачаўся сёння з самай раніцы, каля 9 гадзіны. Святлана Ціхановская прыбыла з візітам у госці да прэзідэнткі Эстоніі Кірсці Каюланд. Гэта была вельмі цёплая сустрэча, ўжо другая ў гэтым годзе.
прэзідэнтка падкрэслівала, што яна вельмі спачувае Беларусі. Нават заініцыявала хвіліну памяці Вітальда Ашуркі, хвіліну, в якой усе замаўчалі, памінаючы загінулага героя Беларусі. Узгадваліся пытанні, канешне ж, звязаныя з Раманам Пратасевіча, самалётам Ryanair. Святлана Ціханаўская падкрэслівала неабходнасць больш рашучых дзеянняў з боку еўразвязу. Яе абсалютна падтрымала прэзідэнтка Эстоніі. З заўтрашняга дня Эстонія пераймае старшынства ў Радзе бяспекі ААН. Гэта значыць, што яна зможа яшчэ больш галосна казаць пра тое, што адбываецца ў Беларусі. І гэта разлік каманды Святланы Ціханаўскай акурат з гэтым візітам, што вось акурат пасля сённяшняга дня Эстонія будзе вельмі моцна адвакатаваць нашай краіне ў барацьбе з рэжымам у Радзе бяспецы ААН. І, канешне ж, сталы пункт праграмы Святланы Ціханаўскай — гэта сустрэча з дыаспорай. Гэта заўсёды вельмі шчыра, вельмі цёпла і ад усёй душы. Эстонскія беларусы вельмі чакалі на гэтую сустрэчу. Яна адбылася на 22-м паверсе гатэлю «Сокас», дзе калісьці быў таксама стары гатэль, а цяпер месціцца музей КДБ, бо калісьці ў гэтым гатэлі была праслужка. Зараз яе няма, тым не менш там ёсць проста цудоўная панарама Талліна, і Святлана Ціханаўская магла паглядзець, як выглядае Таллін з вышыні птушынага палёта, а беларусы маглі шчыра задаць ёй пытанне. Мы таксама з імі паразмаўлялі, спадзяюся, што заўтра зможам вам все гэта паказаць. Што ж, у Талліне працягваецца зараз акурат прэм'ера спектакля. Я спадзяюся, што пасля прэм'еры у нас атрымаецца паразмаўляць і з прэзідэнткай Эстоніі. Студыя. Аліна Коўшык, якая працуе ў Талліне. Дзякуй, Аліна. І таксама вернемся, спадарства, да спектакля, пра які ідзе размова, які ў гэтыя хвіліны таксама адбываецца. У спектаклі рэжысёр Мікалай Халезін шукае адказ на пытанне, як каты перажываюць здзейсненае, ды што плануюць з гэтым рабіць. У дзень прэм'еры Аліна Коўшык паразмаўляла пра тое, што натхніла рэжысёра, ды ці не змогуць пабачыць спектакль беларусы. Глядзім. Николай, добрый день. Добрый. Мы сустракаемся просто перед прэм'ерай новага спектакля. Новы спектакль, які называецца «Эррор 403». Давайте спачатку патлумачым, адкуль узяўся гэты эррор. Есть такое понятие в IT, это означает системная ошибка. То есть, когда система не дает тебе войти. То есть тебе закрыт вход. По сути, это история о том, как для человека постепенно закрывается вход в общество. И он еще не до конца понимает, что происходит. Но вот человек, который убил национального героя, что должен он чувствовать? Что он должен понимать для себя? Какие он выходы для себя должен видеть? Он уже совершил поступок. Он уже совершил преступление, за которое нужно будет отвечать. И не так много вариантов выхода из ситуации. А система тебя уже к себе не пускает. То есть ты уже выброшен. Патлумачым нашим гледачам, што ідзе гаворка пра забойства Александра Тарайкоўскага. І галоўны герой гэта амапавец, які здзейсніў гэта это офицер забойство. Алмаза, который застрелил Александра Тарайкоўскага. То бок вы пайшлі ад антыгероя, каб паказаць то, як дзейнічае сістэма. У нас был однажды случай, когда человек, который сидел в зале, это было в Нью-Йорке, на обсуждении спектакля, он сказал, встал на дискуссии и сказал: я убил человека, и я, по сути, палач. И вы рассказываете в спектаклях о людях, которых мы убивали. Но вы не рассказываете нашу историю, которая также важна, чтобы таких людей, как я, больше не было. И после этого мы очень много это его выступление обсуждали. Мы с ним познакомились. Это раскаявшийся человек. Да. Но я не знаю, раскаялся ли убийца Александра Тарайкоўского. У нас есть информация, кто это. Это не та информация, которая была обнародована. Я разговаривал во время подготовки пьесы со многими офицерами, и бывшими офицерами Алмаза, и нынешними офицерами спецслужб.
И я понимаю, что это то, с чем нам придется жить. Потому что они белорусы, и большинство из них никуда не денется. И мы должны попытаться разобраться в этой ситуации, как они должны понести свою, скажем так, кару. Гэты спектакль, прэм'ера яго адбудзецца в Талліне. Ці побачыць гэты спектакль беларусы? І яшчэ зазначым, што таксама з эстонскімі акторамі, не з беларускімі. Чаму і ці гэты спектакль нейкім чынам будзе дасяжны для беларусаў? Мы сейчас работаем над тем, чтобы придумать формат, в каком показать его белорусам. Возможно, это будет пока просто стрим одного из показов этого спектакля в Эстонии, который у нас уже есть субтитры и на русском языке, и на белорусском языке, и на английском языке. Што бы вы хацелі сказаць гэтым спектаклям тым людзям, якія зараз выконваюць гэтай злачыннай загады? Я хочу сказать, что если на начальном этапе я мог их понять, как-то, то есть я не готов это делать, но я мог понять, то теперь я уже не понимаю, что они делают. Я не понимаю, как они не понимают, что уже конец, что все отыграно. Нават не ведаю, што сказаць. Жадаю добрай прэм'еры і спадзяюся, што гэтыя словы сапраўды гэты пасыл дойдуць да тых людзей, якія робяць тое, што не павінны. Дзякуй вялікі. Дякую. Роўна год, як лідар беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Народная грамада» Мікалай Статкевіч за кратамі. Яго затрымалі летась 31 траўня па дарозе на пікет па зборы подпісаў за вылучэнне Святланы Ціхановскай кандыдатам у прэзідэнты. Спачатку яго арыштавалі на 15 сотняў, а потым завялі крымінальную справу, нібыта за падрыхтоўку масавых закалотаў. За гэты год жонцы палітыка Марыне Адамовіч толькі аднойчы давялося пабачыць свайго мужа. На мінулым тыдні, калі Міколу Статкевіча этапавалі з Жодзіна ў Гомель. Што гэта быў за год? Што змянілася ў жыцці? Гэтыя ды іншыя пытанні мы задалі Марыне Адамовіч. Давайте пачнем з менавіта вашай сустрэчы, якая днямі адбылася. Это, атрымліваецца, першая сустрэча за працяглы час. Чым яна запомнілася, напэўна, што самае такое яскравае было? Гэта першая сустрэча за год. І по нашаму заканадаўству нават людзям, асуджаным да пажыццёвага зняволення, дазваляюцца такія сустрэчы, а ў нашым выпадку гэта было нечаканае. І тым больш утрая больш радасная. Лішне казаць, што Мікалай таксама не чакаў мяне пабачыць, калі яго вывелі там з камеры, то ён ніяк не чакаў, што это будзе спатканне. Это безумоўная радасць, што тут скажаш. І асаблівая радасць таго, што яшчэ раз пераканалася ў тым, што Мікалай незменны, што ён такі ж моцны, такі ж упэўнены ў сабе і ў справе, якой ён займаецца, і такі ж непахісны, і такі ж, як заўжды. Мікалая не было з вами год. Што гэта быў за час для вас і што змянілася ў вашым жыцці за гэты перыяд? Я думаю, што это вельмі цяжкі час не толькі для мяне, правда? Это такі пераломны час усведамлення і пераасэнсавання свайго жыцця для большасці грамадзян нашай краіны. І таму, безумоўна, як это, ведаеце, ёсць это стары праклёт, не дай табе Бог жыць у годы перамен, да? Гэты год якраз і стаўся годам перамен для абсалютна кожнага з нас. А для нас ён яшчэ ўтрая цяжкі, потому что, як это кажуць, в стране не до законов, то бок нават утлае нейкае уяўленне пра законнасць, пра справядлівасць, пра павагу да правоў чалавека, пра прынцыпы гуманізма альбо там незалежнасць судовай сістэмы і органаў там дазнання. Яны ў краіне зараз, па сутнасці, нівеляваныя словамі аднаго там усім вядомага персонажа, иногда не до законов. Так это тым больш давала трывогі, яна давала бесконца штодзённага клопату і у той жа час, уласна кажучы, мы жывем проста надзеяй.
Як трымаецца спадар Мікола ў зняволенні? Ну, я думаю, што няма у вас сумленняў, як і ў мяне іх ніколі не было. Мікалай самы моцны чалавек і самы вольны чалавек з усіх, каго я ведаю. Это было заўсёды, і это ніякім чынам не памянялася. Я думаю, што зняволенымі сябе адчуваюць тыя, хто мусіць яго ахоўваць, утрымліваць і так далей. Ён вольны, ён абсалютна вольны, ён вольны, таму што ўсё, што патрэбна, у яго ёсць тут. І тут, що називається. Ён, безумоўна, выкарыстоўвае кожнае імгненне, каб думаць, каб чытаць, каб неякіх набірацца новых ведаў, новага досведу. І, безумоўна, ён вельмі шмат займаецца, скажем так, фізічнымі практыкаваннямі. Каб захаваць здароўе вот у гэтых вот зусім не добрых і нечалавечых умовах. За гэты час, я так разумею, што вы атрымалі немало лістоў. Ці можаце распавесці, пра што звычайна піша спадар Мікола? І, ну, напэўна, такі, можа, самы для вас блізкі ліст. Справа ў тым, што сам факт іх наяўнасці, тых словаў, то і вот нават фізічнага кантакта з гэтымі лістамі, ён для мяне вельмі важны і блізкі. Мікалай піша пра ўсё. Ён піша пра нас, ён піша пра тое, пра што ён думае. Ён піша пра тое, што адбываецца ў краіне, робіць свае высновы ў тым ліку. Ну і мяне заўсёды, вельмі заўсёды радавала. Ведаеце, у нас вот наш дыялог, ён ніколі не спыняўся. Вот мы сустрэліся з ім праз год, а вот адчуванне поўнае, што мы, на паўдні, можа, развіталіся. І адзін пачынае гаварыць, і это роўна тое, пра што толькі што хацеў сказаць другі. Так было заўсёды, і так тое самае ў лістах. Ён мне можа нешта напісаць. Я вот яму, напрыклад, сёння нешта напісала, там разважаю там пра нешта, там нейкае пытанне яму задаю, вот сёння ўкінула. Назаўтра атрымліваю ліст, там умоўна, там ці праз дзень, ці праз два, ці праз тры, неважна. І ён мне піша роўна пра тое самае. Так што, просто з кожнай з лістоў ён просто сцверджанне таго, што, дзякаваць Богу, нічого не памянялася. Ці можна сказаць, што сённяшнія ўлады ў такой своеасаблівай паніцы ад такіх людзей, як спадар Мікола? І чаму, на вашу думку? Таму што эта ўлада грунтуецца і лічыць сябе моцнай тады, калі яна падаўляе волю і супраціў. Гэта ўлада мая, заўсёдная. Усе гады галоўная прэтэнзія да этой улады была тое, што яны выцягваюць, імкнуцца выцягнуць з людзей усё самае горшае, што ў кожным з нас ёсць. Культываваць это горшае, і потым вот этим горшым чалавека яшчэ шантажаваць. То бок яна, па сутнасці, мацуецца на распаўсюджанні зла, у грамадстве. І, безумоўна, яе любы вольны чалавек вельмі, скажем, хвалюе, і чаму для іх так важна паказаць этих людзей прыніжанымі, там нейкія пакаянні запісаць, там выбіць іх любымі спосабамі, шантажом вельмі жорсткім і так далей. Таму што это, на іх думку, мацуе сілы зла. Безумоўна, людзі, якія стаяць цвёрда на сваім, для ўлады вельмі небяспечныя. А зараз беларускае грамадства ўжо год стаіць на сваім. Дзякаваць Богу. Калі ўсё ў Беларусі зменіцца, калі Беларусь стане вольнаю, які лёс вы бачыце для спадара Міколы? Якую ролю ён будзе выконваць, чым будзе займацца, на вашу думку? Мне цяжка сказаць, якую ролю ён сабе абярэ ў вольнай Беларусі. А вот што тычыцца нас, то я вельмі спадзяюся, што мы будзем шмат падарожнічаць. Так што... Я думаю, што ён, канешне, паспрабуе аддаць свае веды, свой досвед, свае сілы таму, каб эта краіна была такой, пра якую мы марым. Што б вы хацелі сказаць тым, чые сваякі зараз знаходзяцца ў зняволенні? Я ніколі не кажу блізкім альбо людзям, якія знаходзяцца ў цяжкім становішчы, трымайцеся. Я заўсёды кажу, я хачу, каб вам не прыйшлося трымацца, каб эта сітуацыя змянілася як мага больш хутка, і каб вы нарэшце маглі абняць сваіх блізкіх дома і ў вольнай Беларусі. Дзякую вам за размову. А паколькі гаспадарства панядзелак, то самы час крышачку змяніць танальнасць і настрой, агляд спартовых падзеяў. Алесь Баразенко ўжо ў студыі. Вітаю, Алесь, напэўна, будзе пра вялікія поспехі беларускага хакею. Калі гэта можна назваць поспехамі, вядома ж. Пачынаем.
Пасля паразы ад швейцарцаў хакейная зборная Беларусі пазбавілася шансаў выйсці ў плэй-офф чэмпіянату свету. Але заўзятары збольшага не засмучаныя такім развіццём падзеяў. Як успрынялі беларусы правал каманды, разбярэм у наступным сюжэце. Когда в стране такое происходит, то начхать. 3% радости. Один их турат сегодня головный террорист краины. Я супраць сборной Луки. Такімі каментарамі ў соцсетках беларускія аматары спорту ў мінулую нядзелю сустрэлі, здавалася б, гістарычную падзею. Першую перамогу хоккейнай зборнай Беларусі над Швецией у межах чемпионатов свету. Смотря в какой год. Когда наши в 2002 году обыграли шведов, это не только потому, что Олимпиада, а просто тогда действительно люди играли от души за людей, за всех, которые здесь живут. Это одно. А разговаривать как в праздники, в момент, когда людей тут у нас избивают. А вось як каментавалі беларусы не менш гістарычную паразу команды Захарова от британцев. Никогда не думала, что буду болеть против сборной своей страны. Я рада, что вы проиграли. Спасибо Великобритании. Кажуть, что проиграть британцам у хоккей – это прикладно, як проиграть хатней господыне. Здзіўляцца няма чаму. Амаль ніхто з беларускіх хакеістаў не засудзіў таго гвалту, які накрывае нашу Украіну ўжо амаль на працягу года. І вялікая колькасць падпісала так званы праўладны ліст. Беларусы просто не ўспрымалі такую зборную сваёй. В нашей сборной четверть – это натурализованные игроки, то есть представители Канады, США, России. Что касается белорусских игроков, раз они подписали письмо, значит, сделали это сознательно. Хотя наверняка у многих разные мнения, но они просто выбрали позицию хата с краю. Если взять даже посещаемость ведущих спортивных ресурсов, в частности пресс-болбай, то она была наибольшей в День Победы над сборной Швеции. То есть болельщиков, тех, кто интересуется чемпионатом мира по хоккею, стало даже больше. Другое дело, что та публика, которым он был неинтересен вовсе, сейчас смотрит, чтобы болеть против сборной Беларуси в силу известных причин. Ці цісне на хоккеистов психологично той факт, что заўзятары ад іх адвярнуліся. Их настрой, их где-то желание и так далее. Вот эти все эфемерные качества, о которых мы ведем речь, больше связаны с их заработными платами, опаской обструкции со стороны главы государства, так называемого. Пасля паразы ад брытанцаў былі яшчэ правалы ў матчах з Даніяй і Швейцарыяй, а на самым старце турніру няўдача ў гульні са Словаччынай. Карацей, зборная Беларусі пра выхад з групы можа ўжо забыць. Наперадзе дуэль з Расеяй, а пасля шлях дадому. У сувязі з апошнімі падзеямі, верагодна, гэты шлях давядзецца пераадолець на аўтобусе. А галоўным героем хакейнага чэмпіянату свету для беларусаў стаўся не хтосьці з гульцоў зборнай, як звычайна было раней, а мэр Рыгі Марцін Стакіс. 24 траўня ў тым месцы, дзе былі вывешаныя сцягі ўсіх краін-удзельніц турніру, ён заменіў дзяржаўны чырвона-зялёны сцяг Беларусі на бел-чырвона-белы. Праз гэта афіцыйны Менск пастанавіў выслаць з краіны ўсю амбасаду Латвіі. Кіраўнік ІХФ Рэне Фазель паспрабаваў прысароміць Стакіса і заклікаў яго зняць або бел-чырвона-белы сцяг, або сцягі Міжнароднай федэрацыі хакею. Стакіс абраў другі варыянт. Дзяніс Ганчаренко, Белсат. А аб прычынах няўдалага выступу хакейнай зборнай ды агулам аб стане беларускага хакею паразмаўляем з журналістам Вячаславам Федарэнкавым, які зараз з намі на наўпроставай сувязі. Вячаслав, вітаю вас. Вітаю взаемна, вітаю паважаныя тэлегледачы Белсату. Вячаслав, як агулам можаце ацаніць выступ зборнай на чэмпіянаце свету? Гэта актуальны стан беларускага хакея ці сапраўды сенсацыя, правал і нечаканасць? Не, гэта не актуальны стан беларускага хакея, я гэтым упэўнены на 100%. Хутчэй нечаканасць, пры гэтым не ў цэлым, а дзесьці прыкладна з чацвёртай гульні вось супраць датчан. Тут можете не здзіўляцца. З Брытаніяй так, по большай частцы таксама правалілі, але ўсё ж такі хоць напрыканцы гэтай гульні я бачыў тую зборную, якую я жадаў бачыць. Там быў напор, былі спробы, вельмі моцныя спробы выратаваць гэтую гульню, а вось з Даніяй мы ўжо пакаціліся, так бы мовіць, па насільнай. А у чым прычыны гэтага правалу, вось гэтай нечаканасці, бо Міхаіл Захараў сцвярджаў, што ідзем за медалямі. Ведаеце, перад стартам чэмпіянату свету я рабіў інтэрв'ю з адным вельмі вядомым, уже ў мінулым хакеістам нашым, узроўня можа толькі крыху ніжэй за Руслана Салея па славутасці. Светлая памяць Руслана. Дык вось ён сказаў вельмі добрую фразу: калі ў нас ідуць гаворкі пра медалі, чакай бяды. Вось яна і прыйшла. У нас разговор, усякія разговоры пра медалі, пра там нейкія п'едэсталы, гэта знак бяды, як у Васіля Быкова.
Вячеслав, а ўсё ж такі прычыны хакейныя ці можа каля спартовыя нейкія фактары згулялі? Да вы ведаеце, у хакеі наогул і ў жыцці няма дробязяў і ніякая катастрофа не адбываецца па нейкай адной толькі прычыне. Іх цэлы ланцужок. Па-першае, гэта ўсё ж такі, гэта была моя версія пасля гульні супраць швейцарцаў, проста жудаснай гульні. Я яе выказаў сабе ў артыкуле і праз літаральна гадзіну Михаил Захаров яе пацвердзіў. Фізічныя кандыцыі не тыя. Хапіла настолькі на 3,5 гульні. А потым маем, што маем. І гэта вельмі сумна. Пры гэтым я не скажу, што вось ужо і Михаилу Захарову там адпавядаюць нейкія эксперты, кажуць, што Михаил Михайлович, хопіць ужо там ганьбіць сваіх гульцоў. Гульцы добрыя. Не змаглі вы іх пэўным чынам падрыхтаваць. Цікаўнасць да зборнай гэтым разам надзвычай нізкая, і калі яна і выклікае нейкія эмоцыі у заўзятараў, то збольшага негатыў. Ці не гэта неяк паўплывала на стан каманды, на яе вынікі? Тут я магу вас абвергнуць, я чуў, што казалі. Вы ведаеце, я ўсё ж такі размяркоўваю. Давайте, як казаў той адзін з палітыкаў, няхай будуць мухі асобна, котлеты асобна. Мне, можа, гэта прафесійнае, можа, гэта з дзяцінства выпрацавалася, што ў мяне няма нейкай там заніжанай цікавасці да зборнай. І мяркую, што і заўзятары таксама розныя. Яны размяркоўваюць. Палітыка палітыкай, спорт спортам. Вось. Таму я, тым больш вы ведаеце, у такіх спецыфічных умовах праходзіў гэты чэмпіянат свету, у тых самых, так бы мовіць, пузырах там ковідных, што не было, амаль не было стасункаў з вялікімі масамі у хакеістаў. Зразумела, там толькі там па нейкім месенджерам, дык гэта толькі з роднымі, знаёмымі. Таму гэта не той фактор, які мог паўплываць на іх выступленне. Тут усё ўнутры раздзявальна. І тады апошняе пытанне, ці бачыце вы перспектыву вось менавіта ў гэтым складзе, магчыма, у гэтым трэнерскім штабе беларускай зборнай? Перспектыву ў складзе на 100% зараз я магу сказаць, што зараз вось у нас кадравае становішча ў нашай зборнай безумоўна лепей, чым яно было яшчэ гадоў 5 таму. Вось. А што датычыцца трэнерскага штаба, то мне зараз два пытання цікавіць. Першае, ці будзе гэта адстаўка ўпершыню добраахвотная з боку Михаила Захарова, ці яго ўсё ж такі, так бы мовіць, папросіць. Ці ён, ёсць яшчэ трэці варыянт, як мне падаецца, можа застацца і да алімпійскай кваліфікацыі. Калі нішто не зменіцца, дык праз 3 месяцы літаральная будзе алімпійская кваліфікацыя, а па шэрагу прычын за гэтыя месяцы знайсці кагосьці кваліфікаванага трэнера, які б захацеў стаць на чале беларускай зборнай, зараз будзе аб'ектыўна цяжка. Дзякую, вялікі Вячеслав. Вячеслав Федарэнкаў, спартовы аглядальнік, пра актуальны стан беларускага хакею. А мы перайдзем да навінаў футболу. У суботу стаў вядомы уладальнік галоўнага кантынентальнага трафею Кубка Лігі чэмпіёнаў УЕФА. Фінал, які прыняў партугальскі Эштадыю Драгаў у Порта, быў выключна ангельскім. Манчестер Сіці на правах гаспадара сустракаўся з лонданскім Чэлсі і саступіў суперніку 0-1 у асноўны час. Чэлсі распачаў больш агрэсіўна і ў стартавыя хвіліны толькі Тыма Вернер меў дзве цудоўныя магчымасці адкрыць лік. Першым вызначыцца адзіным голам лонданцы праз траўму страцілі абаронцу Тіагу Сілву, але працягнулі дамінаваць. І на 42-й хвіліне імклівую контратаку завершыў 21-гадовы гулец зборнай Нямецчыны Кай Хаверц. Сінія заваявалі другі кубак чэмпіёнаў у сваёй гісторыі. Раней арыстакраты выгульвалі трафей 10 гадоў таму, у 2012, а ў 2008 дайшлі да фіналу. І гэта дэбютны еўракубкавы тытул галоўнага трэнера Чэлсі 47-гадовага немца Томаса Тухеля, які ўзначаліў клуб толькі сёлетнім студзенем. А ў фінале Лігі Еўропы сышліся іспанскі Вільярэал і ангельскі Манчестер Юнайтед. У атмасферу футбольнага свята польскі Гданьск пагрузіўся яшчэ за некалькі дзён да фіналу. Горад чакаў гэтай падзеі больш за год, але фінал Лігі Еўропы 2020 года быў перанесены ў Нямецчыну праз пандэмію. Мы з'ездзілі ў Гданьск, каб перадаць вам эмоцыі ад фіналу. А я з вамі развітваюся да наступнага панядзелку. Сёлетні фінал стаўся першым вялікім міжнародным матчам, на які пусцілі заўзятараў. Польскія ўлады дазволілі запоўніць стадыён на чвэрць, а гэта каля 10 тысячаў чалавек. Заўзятары Вільярэалю першымі яшчэ ва ўторак дабраліся да Гданьску.
Яркія іспанцы афарбавалі цэнтр гораду ў жоўта-сінія колеры улюбёнага клубу. У Іспаніі мы зрабілі ковід-тэсты за 24 гадзіны да адлёту. Усе негатыўныя. Бачыце гэты кубак? Мы забярем яго. Найлепшыя ў Еўропе Вільярэаль, чэмпіёны. Бальшыня фанатаў клубу «Манчестер Юнайтед» прыляцела ў Гданьск беспасрэдне ў дзень матчу і пачала хуткае рыхтаванне да фіналу, па-брытанску гучна і брутальна. Былі сярод заўзятараў Манчестеру і нашыя суайчыннікі. Приехали з Гомельщины, вось у Гданьску ўжо паўгады. А заўзеем за Ман Юнайтед, бачна ж так. Ля стадыёну фанаты пачалі збірацца яшчэ за некалькі гадзінаў да матчу. Ля аднаго з сектараў іх сустракала акцыя салідарнасці з беларускімі палітычнымі вязнямі, якую зладзілі беларусы Гданьску. Заўзятары абедзвюх камандаў не хавалі свайго шчасця ад вяртання на трыбуны. Мы ідзем на стадыён, пачуваемся цудоўна, зладзім там свята. Вельмі рады. Я заўзятар Манчестеру з 12 гадоў. Такая фантастычная магчымасць у Польшчы. Агулам першы раз бачу сваю каманду жыўцом. Грае мой улюбёны клуб, за які я заўзеў з дзяцінства. Гэта шчасце пабачыць яго ў родным горадзе, бо я сам з Гданьску. Амаль год пры пустых трыбунах. І вось нарэшце заўзятары вяртаюцца на стадыён. Фінал Лігі Еўропы. Вільярэал, Манчестер Юнайтед. І неймаверна драматычная, гістарычная перамога іспанскага клубу. Алесь Баразенко, Белсад. І ад спартовых перамогаў і эйфарыі спадарства да галоўных беларускіх падзеяў. Падпольнае народнае апалчэнне для абароны законнасці і незалежнасці. Пра стварэнне такога апалчэння абвесціла ініцыятыва «Байпол». Мабілізацыйны план «Перамога» ужо падтрымала і Святлана Ціхановская. А ў чым яго сутнасць? Принимая во внимание, что права человека в Беларуси больше не охраняются властью закона, и для того, чтобы человек не был вынужден прибегнуть в качестве последнего средства к восстанию, сегодня мы от лица Ситуационного аналитического центра, созданного при поддержке Светланы Тихановской и с участием Байпол, объявляем о подготовке мобилизационного плана «Перамога». В целях обеспечения верховенства права, утверждения законности и правопорядка в Беларуси мирный народный протест приобретает организационную структуру. Действующая тактика протестов, к сожалению, не принесла желаемых результатов. Поэтому мы меняем тактику. «Перамога» призвана объединить белорусов с разными политическими взглядами и разных профессий. Главная и решающая цель плана – это восстановление законности и правопорядка в нашей стране путем организованной и мирной передачи власти народу. Главный принцип плана «Перамога» – это анонимность. Мы понимаем, насколько это важно в условиях жестких политических репрессий сегодня. Для присоединения к плану достаточно пройти регистрацию в чат-боте и заполнить небольшую анкету. Нам этого будет достаточно, чтобы знать, что вы разделяете наши взгляды и готовы к определенным действиям для достижения общей для всех белорусов цели. Мобилизационный план «Перамога» по сути является подпольным народным ополчением, массовость и организованность которого
четкость выполнения задач в период проведения стратегической операции принудит режим передать власть белорусскому народу мирным путем. Подключившиеся к перемоге и оказавшие содействие в восстановлении конституционного строя в Беларуси, работники силовых структур, государственных органов и организаций смогут и дальше продолжить свою службу. Комплектуемой перемогой силовые группы из действующих сотрудников станут организационным ядром новых силовых ведомств в Новой Беларуси. Собственникам и владельцам, предоставившим здания, сооружения, транспортные средства и другое имущество в период осуществления стратегической операции за счет государства будут возмещены понесенные ими убытки. А мы, спадарства, гэтую тэму працягнем абмяркоўваць у нашым жывым эфіры. Былы старэйшы прокурор Генеральнай прокуратуры Олег Талерчык ужо ў нас у студыі. Вітаю вас. Добрый вечер. Тое, што сёння абвяшчае байпол, дзяржава, напэўна, будзе называць дзяржаўным або нават вайсковым пераваротам. А вы як называеце? Ну, как мы уже сказали, это подпольное народное ополчение. И главная цель формирования этого ополчения – это восстановление законности и правопорядка, а также защита суверенитета и независимости Республики Беларусь. Принуждение к передаче власти народу будет мирным. Будет мирным за счет массовости, потому что каждый белорус, если он хочет изменить свое будущее, хочет изменить свое настоящее и обеспечить будущее себе и своим детям, должен вступить в это движение, зарегистрироваться в чат-боте и быть в народном ополчении. Такіх заклікаў было вельмі шмат. Яны там нечым адрознівались адзін ад другога, але былі агулам вельмі падобныя. Пераходзь на бок народу, пераходзь на бок беларусаў. Але не ўсе паслухалі. Вы паслухалі, вы ў байполе. Чаму вас павінны паслухаць цяпер? Бо ўсё ж таки прайшло шмат часу і зроблена вельмі шмат злачынстваў. Это принципиально новый план, таких планов еще не было. План разработан специалистами, которые работали в области мобилизации. Процесс мобилизации – это неотъемлемая часть национальной безопасности каждого государства. План формируется по принципу постановки на воинский учет. Каждый взрослый мужчина в Республике Беларусь находится на воинском учете, даже не может изменить свое место жительства без согласования с военкоматом. Это не значит, что этот человек, который стоит на воинском учете, когда-то даже в призыв резервистов попадет. На этих же принципах строится план мобилизации. То есть, когда будет то время, когда народ сможет вернуть себе власть, когда народовластие в стране опять вернется, или настанет то время, когда стране будет угрожать внешняя угроза, будет запущен мобилизационный план перемога. Этот план будет формироваться и строиться по принципу военной науки. Таксама вы гаворыце пра тое, каб уваходзіць у бот, так пакідаць нейкія свае дадзеныя, але дзяржава вельмі пільнуе такой інфармацыі і вельмі перасцерагае асобаў, якія пераходзяць на іншы бок. Прыкладам таму паказальны працэс урада, які атрымаў 18 гадоў толькі за нейкія паперчыны, якія не неслі нават таямніцы службовай. Чым можна пераканаць людзей перайсці на бок беларусаў, на ваш бок? Ну, первое, что хочу отметить, тут не надо переходить. Этот план вообще рассчитан не столько на людей в погонах, сколько на народ Беларуси, на гражданских людей, потому что только массовость может позволить реализовать этот план. В этом плане мы гарантируем полную анонимность. Записываться и регистрироваться через чат-бот, поскольку это на сегодняшний день самая удобная коммуникация. У кого есть Telegram, приложение Telegram, тот скачивает. У кого нет, у кого есть, тот заходит в чат-бот. У кого нет, тот скачивает. Вам, каждому белорусу, понадобится только 3 минуты ответить на вопросы, которые есть в чат-боте. Причем, если те вопросы, которые вам не нравятся, вы можете пропустить. После того, как вы завершаете регистрацию в чат-боте, отвечаете на все вопросы, нажимаете последнюю кнопочку, когда мы благодарим вас за то, что вы приняли участие, и чат-бот бесследно исчезает. О том, что кто-то участвовал в этом чат-боте, следов в телефоне не остается. База мобилизационного плана «Перемога» хранится на серверах за границей, на защищенных серверах. Доступ к этому плану имеет узкий круг людей, ограниченный узкий круг людей, и поэтому даже если у кого-то
правоохранительные. Раньше они были правоохранительные, теперь карательные органы Беларуси, если изымут телефон у человека, они не смогут найти следы в этом телефоне, что он участвует в плане перемоги и проходил регистрацию через этот чат-бот. Напэўна, праз такі чат-бот нейкія дадзеныя паспрабуюць пакінуць і супрацоўнікі спецслужбаў. Ці гэта вы таксама прадугледжваеце? Конечно, поскольку, еще раз повторю, план разрабатывается специалистами, все вот эти тонкости, нюансы, они все учтены. Группы мобилизационного плана формируются по принципу не более 3 человек. 3 человека – это наиболее сбалансированная и безопасная группа. Если участники группы желательно, чтобы знали друг друга, а могут быть и анонимны перед друг другом, группы между собой взаимодействовать не будут. То есть если в одну группу вдруг затесался сотрудник, который служит этому режиму, да, действительно, группа будет выведена из строя. Но это никак не повлияет на другие группы, потому что они не будут знать друг друга. И вот в связи с этим призываем всех белорусов формироваться в эти первичные ячейки, группу из 3 человек, исключительно со своими друзьями и знакомыми, тем, кому вы доверяете. Вы толькі сёння абвесцілі пра гэты план перамога, таксама падтрымлівае яго Святлана Ціханаўская. Але ці можам гаварыць ужо пра нейкі вынік, ці яшчэ рана, ці ўжо хтосьці звяртаўся да вас? Конечно, уже бот работает, но, повторюсь, это секретная информация. То, что мы опубликовали, пояснительная записка к плану, это открытая часть. Сам план будет разрабатываться с учетом количества людей, территориального принципа и качественного принципа, с учетом того, какими силами и средствами мы будем располагать. Эту часть не будет знать, помимо нескольких сотрудников ситуационно-аналитического центра, никто. Нас, напэўна, цяпер могуць глядзець тыя, хто ніколі не будзе перакананы, але, напэўна, ёсць тыя, хто вагаецца, той, хто думае, той, хто сумняваецца нейкім чынам. Вы сышлі са сваёй пасады саветнік юстыцыі, так? Да. Так гэта выглядала. Ці варта было і што страцілі? Конечно, это был правильный шаг. Я ни минуты не сомневаюсь. Уже прошло 7 месяцев, как я покинул это учреждение, которое называется Генеральная прокуратура Республики Беларусь. И сомнений у меня нет никаких, потому что работать в тех условиях, которые сейчас, которые были тогда и которые создаются сейчас, это невыносимо для человека, который действительно призван служить закону и должен обеспечивать исполнение закона на территории Республики Беларусь всеми. Вот мы часто призываем, почему не бастуют рабочие, почему нет забастовок. Но рабочий выполняет свою функцию. Он приходит на завод и делает то, что он должен делать. А мои коллеги, прокуроры, судьи, они приходят на работу и не выполняют свою функцию. Они не занимаются тем, что они должны делать. Они не утверждают закон, они не утверждают правопорядок. Іх цяжка назваць увогуле праваахоўнікамі і суддзямі, хутчэй я б схіляўся да людзей у мантыях, не больш за тое. Колькі часу патрэбна будзе на рэалізацыю вашага плану перамога? Еще раз повторю, этот план реализуется только в том случае, если будет массовое участие. Повторю, участие в плане полностью анонимно. Рассекретить данные участников практически невозможно. Руководство планом находится за границей, база данных находится также за границей. План реализуется только один раз. То есть, когда возникнет та ситуация, что народ Беларуси готов будет вернуть себе власть, на примере событий августа и сентября прошлого года. Я сам участвовал в митингах, выходил на воскресные марши. Мы все ходили, особенно 23 августа собралось такое количество народа, я в жизни не видел. То есть нормальные люди, нормальная власть, увидев, что народ против, она бы приняла какие-то иные меры. Теперь мы понимаем, что это не работает. Систему может победить только другая система. Галоўнае, каб гэтая сістэма была таксама эффектыўная і яна спрацавала. Это зависит от каждого белоруса. 3 минуты. Ты заходишь, зарегистрировался и даже забыл. А когда придет тот день, когда твои силы понадобятся для защиты страны, твоей семьи, тебе придет мобилизационное предписание. И уже каждый в этот день для себя решит, выполню я его или нет. Но записаться и дать шанс себе и другим, и своим детям изменить настоящее и обеспечить будущее должен каждый.
Кажа Олег Талерчык, былы старэйшы пракурор Генеральнай пракуратуры. Дзякую вам за гэтую размову. Байпол сёння і гэта ініцыятыва план перамогі гаспадарства. 197 дзён за кратамі застаюцца ў той час нашы журналісткі Каця Андрэева і Дар'я Чульцова. Дзеўчын асудзілі на 2 гады пазбаўлення волі за выкананне прафесійных абавязкаў. Агулам 8 чалавек, якія звязаныя з Белсатам, застаюцца за кратамі. Сёння пасля 10 сотняў выйшаў на волю журналіст-фрылансер Алесь Сіліч. Яго затрымалі за налепку з пагоняй на пашпарце. У камеры для 4 чалавек сядзелі 16. Алесь Сіліч пра умовы ўтрымання ў часе свайго арышту. В установе фактычна ідзе катаванне так званых палітычных, то выдзяляюцца все зняволеныя, дзеляцца на 2 катэгорыі. Палітычна, не палітычна. Не палітычныя атрымліваюць нейкія там блага, там, як матрас, там, як звычайныя рэчы, якія мусяць быць у такіх установах. Гэта святлое, каб выключалася ўначы. Палітычнае гэта пастаяннае вот это рэзкае, белае, яркае святло, якое свеціць у камеры, просто не дае спаць. Вот я хацеў паказаць такі ноу-хау акрэсцінскі. Вот бачыце, звычайная маска, вось нам дапамагае гэта вот пытку святлом, дапамагчы звычайная маска ад ковіда. То есть вот так все носят, да? А ў акрэсці носят вот так вот. І таму ты гэтую маску і казалі, што на больш выгадных умовах тыя, хто ў дзень затрымання апрануў чорную маску. А цяпер Эстонія, якая зробіць усё, каб падтрымаць тэму Беларусі і аказваць максімальны ціск на рэжым Лукашэнкі падчас свайго старшынства ў Радзе бяспекі ААН. Аб гэтым заявіла прэзідэнт Эстоніі Керсти Кальюлайд падчас сустрэчы са Святланай Ціхановскай. Кальюлайд ушанавала хвілінай маўчання памяць Вітольда Ашурка і ўсіх ахвяраў рэжыму. Згадала справу Тутбай і затрыманне Романа Пратасевіча ды Софьі Сапегі. Святлана Ціхановская падзякавала Эстоніі за безальтэрнатыўную дэкларацыю падтрымкі беларусаў і за ціск на Лукашэнку ды яго атачэння. Некалькі гадоў таму усім нам у Еўропе было лёгка ігнараваць прыроду гэтага рэжыму. Мы займаліся іншымі справамі. Зараз гэта не так. І гэта вялікае дасягненне беларускага народу. Вельмі важна зрабіць націск на тое, што вас выбраў беларускі народ. Гэта вашае рашэнне. Еўразвяз прымае гэты выбар. У вас ёсць права выбіраць, і мы гатовыя адстойваць гэтае права. Я хотела бы сказать, что Эстония одна з тых краінаў, якая падтрымлівае Беларусь маральна і на практыцы. Мы вельмі ўдзячныя эстонскаму ўраду і народу за арганізацыю саміта ў пытаннях бяспекі, за падтрыманне медыяў і грамадзянскай супольнасці пасля леташняга разгону і падтрымання ўрадзе Еўразвязу. Мы вельмі ўдзячныя за нашу моцную пазіцыю і моцныя дзеянні пасля выпадку з затрыманнем самалёта РНР. Я ведаю, што вы ведаеце беларускі парадак дня, гэта і знішчэнне Тутбай, самага папулярнага інфармацыйнага парталу, і смерць палітычнага вязня Вітольда Ашурка, які памёр пры нявызначаных абставінах, і, натуральна, выкраданне грамадзянскага летака і затрыманне журналіста Романа Пратасевіча. Спадарства, працягваецца тэма нейкіх мінаў, выбуховак, мінірванняў. Сёння размова з самай раніцы пачалася пра мінірванне навучальных установаў, установаў адукацыі. Усяго 270 установаў адукацыі па ўсёй краіне нібыта замініравалі. Усё гэта потым не спраўдзілася. Таксама стала вядома пра нібыта яшчэ нейкую выбуховку у самалёце РНР, які аварыйна пасадзілі ў Берліне. Таксама ніякай выбухоўкі не было, а потым яшчэ высветлілася, што нібыта да гэтага ўсяго датычны паплечнік Романа Пратасевіча. Адкуль з'яўляюцца гэтыя версіі, паспрабуем разабрацца разам. На сувязі праваабаронца Павел Сапелка, таксама юрыст. Вітаю вас. Добрый день. Спадару Павел, 270 гэтак званых мінірванняў, зноў гэты самалёт з'яўляецца, усё гэта нібыта з паплечнікамі Романа Пратасевіча звязана. Каму гэта ўсё патрэбна? Могуць быць нейкія версіі? Ну, безусловно, это не моя задача выдвигать какие-то версии, но я хочу сказать только о том, что правозащитники никогда не поддерживали никакие формы протеста, кроме как исключительно мирные. Но в отсутствии каких-то
возможностей легально, мирно протестовать, вот и появляются, очевидно, такие необычные формы, которые, ну, их можно одобрять или не одобрять, но они есть. Да нас далучаецца праз тэлефон таксама мама палітвязня Романа Пратасевіча, спадарыня Наталья Пратасевіч. Вітаю вас, спадарыня Наталья. Ці маем нейкія новыя падрабязнасці пра вашага сына ў той інфармацыйнай блакадзе, якая ёсць вакол яго? Здравствуйте. Вы знаете, сегодня к Роману не пустили адвоката, вот, несмотря на то, что адвокат сегодня была назначена встреча, но ее не пустили к Роману. Вот. Мы, конечно, сегодня с каким-то кошмаром и ужасом восприняли, прочитали ту информацию в телеграм-каналах, вот, по этой рассылке якобы некого друга, товарища Романа о минировании школ, вот, и других учреждений. Вот, вы понимаете, мы в каком-то находимся шоке и в каком-то безумии. Вот, в чем еще власти пытаются обвинить нашего сына. Вот, это просто уму непостижимо, это просто не поддается, ну, никакому уже воображению. Это вот сумасшествие, которое было с захватом самолета, парню, которому 26 лет, который просто обычный журналист, который выполнял свою работу, вот, который правдиво освещал, как прошли выборы, что творится в стране, и стал в итоге личным врагом гражданина Лукашенко. Вот, и теперь ему еще приписывают и пытаются его теперь сделать, ну, каким-то, я уже не знаю, тут террористом, экстремистом, не знаю. Вот поэтому мы в полном шоке, мы просто не знаем, до какой лютой ненависти дойдет вот это ожесточение по отношению к нашему сыну. Вот, и я уже неоднократно обращалась уже и к мировому сообществу, ко всем СМИ, чтобы оказали какое-то воздействие, вразумили этого человека, чтобы он одумался, что же он делает с нашими молодыми ребятами. Вот, что он делает с нашими независимыми СМИ, с нашими политзаключенными. Вы знаете, мне пишут многие мамы сейчас, со словами поддержки. Вот, и я просто хочу сказать, сколько слез еще нужно пролить нам, мамам, сколько слез. Вот из-за вот этих переживаний за наших избитых, покалеченных детей. Вот, и уже не только избитых и покалеченных, а уже детей, которых уже не поднять, которые уже погибли. Сколько еще нужно принести жертв, чтобы власть, которая сейчас правит нашей страной, чтобы она одумалась. Ну прекратите это насилие, что вы вытворяете. Ведь наши дети, они выходили на мирные акции. Девочки наши выходили с шариками, с зонтиками, с цветочками. Что же вы делаете? Прекратите насилие, прекратите. Я просто призываю как мама, вот. И мой голос сейчас просто это голос тысячи матерей. Остановитесь, пожалуйста, остановите это безумие. Вот мои слова. Я не знаю, что еще сказать. Я обычная женщина, сын, который попал вот в этот ад за свою правду, вот за свою работу. Як і сотні і нават тысячы людзей, якія былі зусім далёкія часам ад палітыкі, аказаліся ў гэтай ва ўсёй справе. Спадару Павел, дэманізаванне сёння Романа Пратасевіча ўладамі, навошта гэта патрэбнае? Ну, в принципе, мы, правозащитники, отмечаем сейчас многочисленные случаи нарушения презумпции невиновности, и мы видим, как государственные пропагандистские ресурсы регулярно называют виновными еще тех людей, которые даже не предстали перед судом, даже тем судом, который у нас сейчас есть. И в этом есть, конечно,
В том, что происходит, есть нарушение этого права. А почему в свое время было придумана эта самая презумпция невиновности? Потому что никто не должен воздействовать ни на следствие, ни на суд, убеждая их в виновности того или иного человека. И следствие, и суд должны быть непредвзятыми в том процессе установления обстоятельств дела и в том процессе, который пройдет после расследования в судебном заседании. Конечно, когда в сознании всех граждан, в сознании государственных служащих, судей изо дня в день вливается такое вот понимание ситуации, что им противостоят жестокие, безжалостные люди, нарушители закона, нарушители всех возможных правил, то, безусловно, мы не можем рассчитывать на хоть какую-то долю объективности и справедливости, когда эти люди будут решать судьбы задержанных, арестованных и заключенных под стражу. Але мы чуем словы спадарыні Наталлі, якія, магчыма, хоць нейкім чынам могуць некага пераканаць, у каго хоць нейкая рэштка сумлення яшчэ ва ўсёй гэтай сітуацыі засталася. Спадарыня Наталля, магчыма, вы б яшчэ штосьці хацелі дадаць? Хотела бы еще сказать, наверное, еще обратиться, может быть, я уже неоднократно уже к различным СМИ обращалась, ну и еще раз я хотела бы добавить, что и обратиться, наверное, к различным правительствам, вот, чтобы они, посодействовали, может быть, провели какие-то переговоры с действующей властью, вот, и убедили его освободить наших ребят, Романа, Софию, наших политических заключенных. Вот. А так, если, конечно, у меня была бы сейчас такая возможность передать моему сыночку привет, вот, моему сыночку, увидеть его, я бы сказала: сынок, держись, мы тебя любим, мы за тебя молимся, вот, и мы надеемся, что все будет хорошо, и мы скоро увидимся. І вы таксама, спадарыня Наталля, трымайцеся моцна, бо усім у гэтай сітуацыі моц вельмі патрэбная. Дзякую вам за гэтую размову. Наталля Пратасевіч, маці палітвязня Романа Пратасевіча, і Павел Сапелка, праваабаронца і юрыст, былі з намі на сувязі. А для вас у студыі працаваў Сергей Падсасонны. Дзякуй за сёння. Напрыканцы яшчэ крышку узгадаем пра салідарнасць. Акцыі прайшлі па ўсім свеце ў розных краінах і гарадах. Усіх аб'яднала любоў да Беларусі і вера, што муры няволі будуць зруйнаваныя. Да сустрэчы ў эфіры. В Беларуси поднялся народ, свободу свою отстоять. Афиною этой узнялся наш дух, тему светлом разгонять. Ты, офицеры, один народ, мы разом живем на земле. Забейте сумленный выбор свой, не хочем мы этой войны. Прощитесь, вы, мы на правды идем, и пьемся до счастья своего. И мара народа в краине життя, просто как добро было. Моцный друг обнять скобленных рук, роды идут. Мы, белорусы, мы с миром идем, светлый солнечный путь. Yeah.
Вітаю, шановное господарство, с вами Ярослав Стешик. У эфиры «Объектив». Генеральная прокуратура вынесла офіційне папярэджанне рэдактару газеты «Новый час». Нібыта выданне парушае закон об экстрэмізме. Нагодай стаў артыкул дасведчанага беларускага журналіста Сергея Пульшы, які ставіць пад сумнеў легітымнасць рэжыму Александра Лукашэнкі і ўзгадвае міжнародны крымінальны трыбунал за злачынствы сілавікоў і чыноўнікаў. А галоўнай рэдактарцы парталу «Тутбай» Марыне Золатавай і журналістцы Алене Толкачовай выстанавілі абвінавачанне ў несплаце падаткаў. Гэта да 7 гадоў турмы. Белсат выказвае салідарнасць з калегамі і працягвае працу насуперак усялякай цэнзуры і запужванню. Гэта сапраўднае свята, калі ты зможаш пабачыць, дакрануцца і паразмаўляць з абраным прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. Некалькі гадоў таму усім нам у Еўропе было лёгка ігнараваць прыроду гэтага рэжыму. Мы займаліся іншымі справамі. Зараз гэта не так, і гэта вялікае дасягненне беларускага народу. Псеўда-Хамас разбушаваўся. Хто мініруе беларускія школы і міжнародныя рэйсы? Рашэнне пра захоп Романа Пратасевіча прымалася досыць вузкім колам людзей. Офицер, кандидат, политвязень. Микола Статкевич – полная противоположность Лукашенко. Микола Статкевич живет для Родины. Эстонія зробіць усё, каб паднімаць тэму Беларусі і аказваць максімальны ціск на рэжым Лукашэнкі падчас свайго старшынства ў Радзе бяспекі ААН. Аб гэтым заявіла прэзідэнтка Эстоніі Керсці Кальюланд падчас сустрэчы са Святланай Ціхановскай. Кальюланд ушанавала хвілінай маўчання памяць Вітольда Ашурка і ўсіх ахвяраў рэжыму. Згадала справу Тутбай і затрыманне Романа Пратасевіча і Соф'і Сапегі. Святлана Ціхановская падзякавала Эстоніі за безальтэрнатыўную дэкларацыю падтрымкі беларусаў і за ціск на Лукашэнку і ягонае атачэнне. Некалькі гадоў таму усім нам у Еўропе было лёгка ігнараваць прыроду гэтага рэжыму. Мы займаліся іншымі справамі. Зараз гэта не так, і гэта вялікае дасягненне беларускага народу. Вельмі важна зрабіць націск на тое, што вас выбраў беларускі народ. Гэта вашае рашэнне. Еўразвяз прымае гэты выбар. У вас ёсць права выбіраць, і мы гатовыя адстойваць гэтае права. Я хотела б сказаць, што Эстонія адна з тых краінаў, якая падтрымлівае Беларусь маральна і на практыцы. Мы вельмі ўдзячныя эстонскаму ўраду і народу за арганізацыю саміта ў пытаннях бяспекі, за падтрыманне медыяў і грамадзянскай супольнасці пасля леташняга разгону і падтрымання ўрадзе Еўразвязу. Мы вельмі ўдзячныя за нашу моцную пазіцыю і моцныя дзеянні пасля выпадку з затрыманнем самалёта РНР. Я ведаю, што вы ведаеце беларускі парадак дня, гэта і знішчэнне Тутбай, самага папулярнага інфармацыйнага парталу, і смерць палітычнага вязня Вітольда Ашурка, які памёр пры нявызначаных абставінах, і, натуральна, выкраданне грамадзянскага летака і затрыманне журналіста Романа Пратасевіча. І зараз з намі на сувязі Сталіну Аліна Коўшык. Аліна, вітаю, якія асноўныя вынікі гэтага працоўнага візіту і чаму сустрэчы з кіраўніцтвам Эстоніі такія важныя? Вітаю, Ярослав, вітаю, шановное гаспадарства. Так, сёння мы знаходзімся ў Талліне. У гэтым разам цяпер мы знаходзімся ў крэатыўным постіндустрыяльным квартале Телесківі, дзе толькі што скончылася прэм'ера спектакля свабоднага тэатру «Эрор 403». Вось толькі што прэзідэнтка Керсці Кальюланд, а таксама Святлана Ціхановская пакінулі будынак пасля таго, як паспелі абмяняцца ўражаннямі ад гэтага спектакля, вельмі моцнага, брутальнага, але вельмі важнага. Як сказала ў размове са мной сама прэзідэнтка Эстоніі, яна вельмі спадзяецца, што дзякуючы такой культурніцкай дыпламатыі іншыя краіны
еўразвяза змогуць глыбей зразумець тое, што адбываецца ў Беларусі. Аднак палітычны складнік заняў Святлане Ціханаўскай першую палову дня. Гэта быў шэраг вельмі важных сустрэчаў, асабліва важных таму, што ўжо заўтра Эстонія пачынае старшынства ў Радзе бяспекі ААН. І штаб Святланы Ціханаўскай вельмі спадзяецца на тое, што Эстонія будзе моцным адвакатам Беларусі і будзе прасоўваць беларускую тэму на міжнароднай арэне. Гэта вельмі важна цяпер, каб моцна ціснуць на рэжым. Эстонія заўсёды моцна падтрымлівала беларусаў і была адной з першых, якая безакалічна падтрымлівала все пачынанні беларускага народа ў барацьбе з рэжымам. Сёння прэзідэнтка Эстонії выказалася за прыняццё хутчэйшае 4-га і 5-га пакету санкцый, а таксама выказала, што будзе дапамагаць медыапраектам і грамадзянскай супольнасці невялічкімі грантамі. Таксама Святлана Ціханаўская сустрэлася сёння з дыяспорай, яна заўсёды гэта робіць, гэта сталы пункт праграмы. Беларусы заўсёды ў кожным куточку, дзе з'яўляецца Святлана Ціханаўская, яе чакаюць, сустракаюць апладысментамі. І сёння гэта была вельмі цёплая сустрэча, шчырая размова. Вось ужо цяпер, калі скончыўся локдаун, калі рэальна можа сустрэцца крышачку больш асобу, больш за 70 чалавек з беларускай дыяспоры ў Эстоніі прыйшлі на гэтую сустрэчу. Дякую вялікі. З намі на сувязі была Аліна Коўшык, на сувязі з Сталіну. І як мы толькі што пачулі, ад заўтра голас грамадзянаў Беларусі можа быць пачуты ў Радзе бяспекі ААН, дзякуючы Эстоніі. А мы ідзем далей. Ініцыятыва «Байпол», заснаваная былымі міліцыянтамі, пракурорамі і следчымі, незгоднымі з масавымі рэпрэсіямі, стварае падпольнае народнае апалчэнне. Для аднаўлення законнасці, а таксама абароны незалежнасці Беларусі, сітуацыйна-аналітычны цэнтр рыхтуе мабілізацыйны план «Перамога», у якім можа ўзяць удзел кожны патрыёт Беларусі. Мобилизационный план «Перамога» направлен на восстановление законности и правопорядка в Республике Беларусь. То есть нельзя говорить, что это какой-то радикальный план, где будут люди призываться выходить на улицу и свергать действующую власть. Люди будут распределены по группам не более 3 человек. И людям будут направляться мобилизационные предписания только при наступлении какого-то определенного события, такого, например, как у нас было в августе. И они ходили по улицам, собирались до 500 тысяч человек, но ни к чему это не привело. Если случится такое же событие еще раз, мы уже будем знать, что делать. И мы людям раздадим конкретные указания, кто должен что делать, куда направляться. Вот. Поэтому записывайтесь в наш план «Перамога», и вместе мы победим. Бомбаў у школах, пра якія паведамляла Міністэрства ўнутраных справаў, не знайшлі. Інфармацыя аб замінаваных школах, як раней паведамлялі падначаленыя Івана Кубракова, нібыта прыйшла на электронныя скрыні дзяржаўных арганізацыяў. Таксама роўна праз тыдзень пасля прымусу да пасадкі авіярэйсу Афіны-Менск хтосьці даслаў інфармацыю аб замінаваным самалёце Дублін-Кракаў і таксама авіякампаніі Ryanair. Больш пра фальшывы тэрарызм і палітычны пераслед распавядзе Вітаўт Сіўчык. Свабоду Раману Пратасевічу. З такой вокладкай выйшаў вядомы чэшскі часопіс «Рэспект», у якім таксама цытуюць словы Рамана з апублікаванага відэа пра тое, што з ім усё добра са здароўем, а супрацоўнікі адносяцца да яго максімальна карэктна і па закону. І ўсё гэта пад прыцэлам аўтамату. На захадзе добра разумеюць, што адбываецца. У Беларусі ж тым часам маюць месца вельмі дзіўныя рэчы. 118 школаў у Менску і яшчэ 150 навучальных установаў у Магілёве, Бабруйску, на Гаразеншчыне і ў іншых мясцовасцях сёння сталі ахвярамі фальшывага мініравання. У школы быў адпраўлены мэйл наступнага зместу. Школы замініраваныя. Я супольнік Пратасевіча. Калі прагрыміць выбух, неабходна вінаваціць толькі Пратасевіча. Таксама выбух ніяк не звязаны з працай міліцыі ды іншых органаў Рэспублікі Беларусь. Частка мэйлаў была адпраўленая з адрасу артапеда з Омску. Медыі выказваюць здагадку пра ўзлом электроннай пошты. Ніякай рэальнай небяспекі не знайшлі. Міністэрства ўнутраных справаў нагадала, што захлуслівыя паведамленні аб мініраванні пагражае да 7 гадоў зняволення.
В настоящее время компетентными службами проводятся дополнительные оперативно-розыскные мероприятия, направленные на установление лиц, распространивших данные ложные сообщения об опасности. Між тым, чарговую хлуслівую інфармацыю Міністэрства транспарту зняпраўдзілі сёння журналісты Тутбай. Яны высветлілі, што 23 траўня з аэрапорту ў горад не вылятаў чартар. У той час, як чыноўнікі заявілі, што Ryanair давялося садзіць у Менску, бо лётнішча ў горадні не працуе. Выглядае, што пэўныя нестыкоўкі былі, не адсутнасць каардынацыі паміж рознымі установамі. Я нават думаю, што гэтае рашэнне пра захоп Рамана Пратасевіча прымалася досыць вузкім колам людзей, бо калі б гэта было з прыцягненнем экспертаў, у тым ліку ў міжнародных адносінах, то яны паспрабавалі б спыніць эту аперацыю. Сёння Владзімір Макей заявіў, што грамадзянку Расіі Сафію Сапега, захопленую з самалёту Ryanair, могуць перавесці адбываць пакаранне ў Расіі пасля рашэння беларускага суда. Ёй дагэтуль афіцыйна не прад'яўлена абвінавачванне. Адвакат заявіў, што ў дзяўчыны здараюцца панічныя атакі. Несколько необходимых условий для того, чтобы такая передача осуществилась. В первую очередь это ходатайство осужденного, его близких родственников или адвоката. После этого получается согласие обеих сторон, и тогда вполне возможно, что осужденная может быть передана в другое государство своего гражданства. Яшчэ адно зняпраўджванне афіцыйнай інфармацыі беларускіх уладаў сёння апублікаваў сервіс электроннай пошты ProtonMail. Следчы камітэт заявіў, што з яго атрымаў 2 лісты пра мініраванне самалёту. У кампаніі сцвердзілі, што мэйл быў толькі адзін. Еўрарадыё звярнула ўвагу. Паштовая скрынка, адкуль адправілі пагрозу, была створаная 14 траўня, акурат калі скончыўся візіт Святланы Ціхановскай у Афінах, пасля чаго яна вярталася ў Вільню. Ці гэта бы магло быць скіравана на Святлану Ціхановскую ці не, пакуль яшчэ рана казаць, але мы будзем вывучаць гэтае пытанне, у тым ліку звяртацца да партнёраў замежных, якія змогуць нам дапамагчы разабрацца ў гэтай сітуацыі. Сёння стала вядома, што Кіпр далучыўся да авіяблакады і забараніў беларускім самалётам выкарыстоўваць сваё неба. Таксама з'явіўся новы рэйс Белавія да сталіцы Башкартастану, Уфы. Напярэдадні Святлана Ціхановская разам з іншымі лідарамі яшчэ раз звярнулася да чыноўнікаў, каб яны не падтрымлівалі Лукашэнку, які вядзе краіну да катастрофы. Вітаў Ціўшык, Белсат. Палітзняволены Зміцер Фурманаў ужо адбыў палову тэрміну, які для яго просіць пракурор. А выраку ўсё яшчэ няма. Зміцер, як і іншыя фігуранты справы Сергея Ціхановскага, сёння выступілі з апошнім словам у судзе. Ніхто з абвінавачаных не прызнаў сваёй віны. Падрабязнасці распавядзе Ірына Карніенка. Фігуранты справы Ціхановскага выступілі з апошнім словам у судзе Кастрычніцкага раёну горадні. Падчас прамовы Дзмітрый Фурманаў заявіў пра прававы дэфолт у краіне. Яўген Разніченка назваў усё правакацыяй і папрасіў яго апраўдаць. А Владзімір Кніга быў сціслым і выгукнуў «Жыве Беларусь». Усіх трох затрымалі на пікеце для збору подпісаў за вылучэнне Святланы Ціхановскай год таму ў горадні. На тым жа пікеце затрымалі і Ціхановскага. Вы знаете, вот хотя бы было бы правда, честность, открытость. И все бы поняли, почему и как. Мамы, все бы поняли. Но тут вообще вот получается какая-то непонятная игра, что ли. Бацькі Дзмітрыя Фурманава турбуюцца аб фізічным стане сына. Маўляў, ён уже 26 дзён адбыў у карцары, і яму далі яшчэ 8. С супругой очень переживаем. Мы до такой степени уже изнервничались, устали просто-напросто. Не говоря о том, что Дима, он уже находится не в санатории, он находится в тюрьме. И вот это вот, и еще к тому же эти карцеры. Администрация цепляется по поводу и без повода. У маскоўскім раёне Берасці суддзя Вера Філонік пачала працэс над другой групой людзей у пінскай справе. На лаве падсудных апынуліся 11 асобаў. Пінчукоў вінавацяць паводле крымінальнага артыкулу удзел у масавых беспарадках 9-10 жніўня летась. Обвинения смехотворные. Я заранее могу предположить, что сроки будут снова чудовищные, не соответствующие процессу. Родственники на сей раз уже иллюзий не испытывают, они понимают
всю предвзятость нашего судебного процесса. Паводле праваабаронцы, першая група Пінчукоў адрозніваецца ад другой нязначнасцю дзеянняў. Калі ў першай групе яшчэ былі асобы, якія хаця б трымалі ў руках рэйкі ад лавак або кавалкі бруку, то цяперашнім фігурантам ставіцца ў віну распырсківання мінералкі, сарваныя кветкі і пустая бляшанка ў руках. По совести сказать, то, что сейчас происходит в судах, может приготовить почву к гражданской войне. Однозначно это не способствует какому-то единству и согласию. За каментары ў тэлеграм-канале «Карацелі Беларусі» другі раз спрабуюць прыцягнуць да крымінальнай адказнасці Алексея Ліпеня. 13 красавіка суддзя Заводскага району Менску Олег Каляда ўжо пакараў Алексея 5 гадамі хіміі, нібыта за абразу і пагрозу міліцыянту. Сёння ў тым жа судзе разглядалі новыя эпізоды старой справы. Алексей прызнаў сваю віну. Хоць пракуроры патрабуе 2,5 гадоў абмежавання волі, але за кошт паглынання меншага пакарання большым, тэрмін застанецца ранейшым. 5 гадоў абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу. Даже адвокат в суде уточнил, что эти 3 эпизода проходили в тот же временной отрезок, что и первые эпизоды в первом судебном заседании. Общая сумма исков сейчас, которая лежит на рассмотрении у судьи, 2000 рублей. Марыя Несцерова 7 месяцаў чакала свайго суда ў СІЗА. Праз сваю грамадзянскую пазіцыю жанчына стала фігуранткой крымінальнай справы аб арганізацыі масавых беспарадкаў. Первое, что вообще шокировало, что Мария была приведена в наручниках. Наручники были застегнуты сзади, как будто это такой преступник, который может не просто сбежать, но и оказать сопротивление. Жыхар Жабінкі Алесь Ярош быў пакараны 2 гадамі хатняй хіміі за абразу Лукашэнкі. Паводле следства, мужчына яшчэ летась размясціў у адным з тэлеграм-каналаў паведамленне абразлівага характару. І гэта інфармацыя стала даступнай неабмежаванаму колу людзей. Ірына Карніенка, Белсат. Роўна год таму затрымалі Мікалая Статкевіча. Яго схапілі па дарозе да выбарчага пікета Сергея Ціхановскага. Пратрымалі пад арыштам 30 дзён, а потым распачалі крымінальную справу. Надзея Бельская. Роўна год Мікалай Статкевіч утрымліваецца за кратамі, ды ўсцяж чакае суда. Яго затрымалі на старце выбарчай кампаніі падчас збору подпісаў за вылучэнцаў. Крымінальную справу распачалі паводле 2 артыкулаў за арганізацыю і рыхтаванне да пратэстаў, за што зняволены палітык. Альтэрнатыўнае меркаванне на гэты конт маюць жыхары Гомеля. За политические идеи, за собственную мысль, которую он выражал. Беззаконие у нас в стране творится. Тем более, зная, что Статкевич и до этого несколько сроков отбывал, и длительных сроков. Думаю, много несправедливости у нас в стране. Значит, в чем-то виноват. Поэтому и сидит он. Значит, все правильно. Мікалая затрымалі па дарозе на пікет Святланы Ціхановскай. Двойчы далі 15 сотняў арышту. Але пасля іх палітык на волю гэтак і не выйшаў. Жонцы Мікалая Марыне Адамовіч удалося пабачыць мужа толькі цяпер. На спатканне спадзявацца нават баялася. У гомельскую турму ехала хутчэй, каб пераканацца, што муж сапраўды там. Але калі я пачула, што там сваякам аднаго з нашых фігурантаў далі спатканне, а паколькі мы на сувязі, то мне паведамілі об этом, то у меня зародилась такая такая вар'яцкая надея. Я себе так не настроиваю себе, потому что потом будет вельми болюча, да? Але все ж таки оно адбылося. У кожным лісце Мікалай падтрымлівае сваю жонку. Трымайся, родная, піша ён. Але апошнімі месяцамі яны зноў прыходзяць з перабоямі, кажа Марына Адамовіч. Перасталі аддаваць Мікалаю і часопісы, якія выпісалі для яго. Казалі, што пасля этапу вернуць. Падманулі. Пішаць жа Мікалаю шмат. На волі палітыка чакаюць не толькі родныя і блізкія, але і тыя, хто натхняўся ягонымі ідэямі. Статкевич – полная противоположность Лукашенко. Микола Статкевич живет для Родины. С 91 года, с тех пор, как он создал белорусское сгуртование войсковцев, и до сегодняшнего дня он все делает для того, чтобы Беларусь была вольной, чтобы Беларусь была процветающей. Мікалай Статкевич быў кандыдатам на прэзідэнцкіх выбарах 2010 года. Летась ён сфармаваў каманду кандыдатаў пратэсту, дапамагаў Сергею Ціхановскаму. На пачатку траўня стала вядома, што ягоную справу перадалі ў Вярхоўны суд. Для Мікалая Статкевіча гэта можа быць 3-й крымінальны тэрмін. Надзея Бельская, Белсат. Гэта ўсе навіны, але наперадзе вас чакае размова дня Віталя Цыганкова з пытаннем, чаму Крэмль не выкіне таксічнага Лукашэнку са сваіх праектаў і чаму Пуцін вымушаны яго цярпець.
З вами быў Ярослаў Сцешык. Сустрэнемся заўтра о 21 гадзіне на Белсазе.